Прывітанне, даражэнькія, не ведаю, як глядзіцца зараз. Здаецца, паказвае, што ага, трансляцыя такі ідзе. Проста ідзе на чамусьці да гары нагамі. Ну вось. Прывітанне, даражэнькія, з вами я Зуб-Зміцер. Я спадзяюсь, што зараз все ідзе. Напишите кто-нибудь в чате, бо я нешта не могу зразумець. Не продумаў один момент. Неужели то трансляция ідзе в горизонтальной ориентации? Вітаю. О, так значит все ж ідзе. У меня что, открылась магчымасць вести не только вертикальные стримы? Ці што? Ну, гэта прикольно. Вітаю, вітаю. Зараз паглядзім, хто тут засвеціўся. Флэш 13А. Уже гарно видно. Значит, YouTube поменял правила, и я могу рабіць в тым ліку горизонтальные трансляции. По-людски, як я это называю. Дякую, вялікі Флэш. О, Назар. Так гэта ты, значит, долучыўся до мяне. Прывітанне яшчэ раз. Итак, учора, дарэчы, хто не ведае, трэба крышачку расказаць. Па-першае, мой канал беларускамоўны, поэтому, само собой, стрым будзе по-беларуску. Чаму я яго раблю вось прям на такую тэму, ці уважаеш русских? Ну, таму што падчас вчорашняга стрыма, калі я просто брадзіў і паказваў Ереван, як звычайна, я іх называю стрымы шпацыры, ко мне набеглі вельмі цікавыя персонажы, і самы першы быў камент, што «Чтоб ты упаў і умер». Ну, дзякуй. Чалавек недоўга чакаў, хутка напісаў «Чтоб тебе машина збіла насмерць». Самае цікавае, што потым я пачаў капаць по назве аккаунта, што ж гэта такое, і знайшоў, што гэта в Бурайці на мяжы з Кітаем назва і нумар пагранатрада. Гэта значыць прям адтуль мяне глядзелі і жадалі мне ўсяго найлепшага. Самае цікавае ў гэтым стриме было далей тое, што дзесьці праз паўгадзіны хтосьці зноў жа на чысцюткай рускай мове спытаў мяне, ці паважаю я рускіх. Клас. Ну што ж, зараз адкажу на гэтыя цікавыя пытанні. Але менавіта ці паважаю, я думаю, з маёй прамовы стане зразумела і так. А канкрэтна ці паважаю я агучу в самым канцы стрыма. А да гэтага прывяду некаторыя факты, як расейцы ўплывалі на то, што адбываецца ў маёй краіне нават не 100, 200, 300 гадоў таму. Я возьму падзеі нашмат бліжэйшыя. Падзеі нават 20 і 21 стагоддзя. Ну, пачнем з таго, што 20 год адзначыўся наўпроставым умешальніцтвам расейцаў у справы Беларусі для падтрымкі Лукашэнкі. Там была такая одна штука. Дарэчы, дзякую, аж 5 падабаек на стрыме, правда, чамусьці людзей глядзіць толькі 2. Прикольно. Дык вось, у нас быў страйк на дзяржаўным тэлебачанні, вельмі шмат народу сышло, і в тым ліку тэхнічныя работнікі, такія як гукарэжысёры, асвятляльнікі, аператары. Ну, словом, мог бы застацца без тэлебачання Лукашенка ў 2020 годзе і не змагчы в той момант праз дыстанцыйны спосаб, праз тэлебачанне, акучваць сваіх прыхільнікаў. І што вы думаеце, што адбылось в бліжэйшы час? А прилетели 2 пассажирских самолета полных работников з расійскіх тэлеканалаў, з рэгіянальных расійскіх тэлеканалаў. І тэлебачанне запрацавала. Гэта, дарэчы, яны прыдумалі такія
Тэрмін, як є бацька. Потым яго прамагучыў аднойчы уже беларускі з ваенкамата военком Крыванос. Маўляў, я, ты, мы, бацька. Ну да, ён прям все патлумачыць смог. Што ж, гэта было першае ўмешальніцтва. Другое ўмешальніцтва менавіта ў 20-м годзе было в тым, што к межам Беларусі падвялі подразделение Росгвардии на выпадок, калі раптам мы пачнем нормальным силовым шляхам массово оказывать супраціў силам Лукашэнкі, а мапу внутренним войскам. Ну і трэба прызнаць, што тады ён кінуў і звычайныя войскі таксама на нас, на беларусаў. І вось гэта два пунктика, в якіх наўпрост я... Так, чакайце, хтосьці стукае, што-то ад мяне хоча. Я стрим веду, прабачце. Стрим веду, трансляцыю. Не, ну я ж заняты. Да, кампанейскія спадары армяне з майго хостела звалі мяне есці. Уже тут апошнім часам все гэта робіцца гуртом. Ну, людзі вельмі гасцінныя. Нават часам перебор. Да, незвычна атрымаць гарызантальна штуку под назвай планшет. Ну, раз ідзе трансляцыя, будем трымаць. Это, дарэчы, прыемна, што я цяпер магу гарызантальна весці трансляцыю. Это можна будзе лепш стрымы рабіць прагулянкі шпацыры. Далей, калі вы думаеце, што толькі ў 20-м годзе была непасрэдная падтрымка того ж Лукашэнкі ад расейцаў, то, ведаеце, в 96-м годзе яму спрабавалі абвясціць парламент і дэпутаты. Гэта апошні парламент, які выбраны быў дэмакратычным спосабам. І спрабавалі абвесціць імпічмент. І вось менавіта тады прилетел из России Черномырдин, вмешался. Є много розных версій, што канкрэтна ён рабіў, але в выпадку ён смог все ж адбіць Лукашэнку і зрабіць, што загаварыўся, што імпічмент яму здзейснены не быў. В тым ліку менавіта тады, наколькі я памятаю, збілі дэпутатаў незразумелыя асобы, якія не малі ні формы, нічога. Абсалютна немагчыма было іх пазнаць, хто яны такія. І вывалаклі людзей, якія малі недатыкальнасць, залаў паседжанняў. Тады група дэпутатаў вела галадоўку. Гэта вось непасрэдна на падтрымку Лукашэнкі. Трэба сказаць і іншую штуку, як у 22-м годзе напалі з тэрыторыі Беларусі на Украіну расійскія войскі. Як яны леталі абсалютна проста над дамамі, над гарадамі, вёскамі, абсалютна не замарачваясь аб тым, щоб магчымых патэнцыйных, як яны называюць, сваіх саюзнікаў аблетаць. Нават падбіты самалёт, здаецца, это быў Су-24, які ляцеў ноччу з боку Украіны, вяртаўся на лідскі аэрадром, пыхкаў, пастрэльвала паліва, маторы, і ляцеў прама наўпрост над маім горадам. Ну, класна, падумаеш, упаў бы, разнёс бы з сабой пару дамоў. От праблема, здохлі б пару-тройку дзесяткаў беларусаў. Гэта ж зусім нікога не хвалюе, пагадзіцесь. Гэта наогул для расейцаў не праблема. Потым всплылі фота і відэа, як іскандеры запускалі прама стоячы ля шматпавярховіка в горадзе Лунінцы ракеты. Ну, вы можете уявіць, в горадзе, можа не в цэнтры, але в жылым раёне проста стаіць батарэя і пускае адтуль ракеты. Так, такое адбылося, мабыць, не вельмі багата разоў, таму што ў нас беларусы вельмі хутка пачалі здымаць іх.
дасылаць все гэтыя даныя разнастайныя рэсурсы, у тым ліку у беларускі гаюн. І пачалі многія рэчы рабіць тады расейцы начамі, а не днём. Але тым не менш, прям наўпрост подставили всех, весь наш народ. И вот я думаю, людей, какие те подставили конкретно. Я поважаю ці не поважаю? Вот як думаете? Напишите кто-нибудь мне ў каменце, калі ласка. На жаль, бачу не вельмі багата гледачоў, хоць падабаек нормально. Ну, можа хто паглядзець в запісу мой стрим. Далей я расскажу крышечку, што расказваў наш гісторык Павел Чайрашковіч пра то, як пасля 20-го года прам в Беларусі прасоўваецца рускі свет. І гэта фінансуецца наўпрост расійскай дзяржавай. Калісьці я знаходзіў лічбу, што менавіта на Беларусь, але гэта до 22-го, нават до 20-го года выдзялялась агулам 40 мільёнаў баксаў на прасоўванне расійскай культуры, расійскай мовы ў Беларусі. Є іншыя моманты, якія таксама вельмі моцна радуюць. Той чалавек, каго падтрымалі як мінімум двойчы канкрэтна расейцы, ён фактычна вядзе этнагенацыд беларусаў. Што я маю на ўвазе? Пастаянна скарачаецца колькасць беларускамоўнага навучання. Хаця хтосьці можа падумаць, што ой, беларускамоўнае навучанне, значыць, гэта ўсё чыста на беларускай мове. Ой, не, даражэнькія, вы памыляецеся. Ва многіх нават школах, якія лічацца беларускамоўнымі, там проста больш гадзін беларускай мовы і беларускай літаратуры. Магчыма, выкладаюцца некаторыя урокі па-беларуску, і ўсё. І такіх школ не больш, здаецца, на дадзены момант не больш 10%. Большая частка гэтых школ у сельскай мясцовасці. У гарадах іх лічаныя штукі. В астатніх школах все навучанне вядзецца на расійскай мове. Па-беларуску толькі вывучаецца беларуская мова, беларуская літаратура і доўгі час вывучалась гісторыя Беларусі. Але з гэтага года, наколькі я даведаўся, гісторыю Беларусі будуць вывучаць па-расейску. Далей, калі чалавек захоча пайти вучыцца, напрыклад, вуз, вышэйшую навучальную установу, то там, здаецца, толькі некалькі факультэтаў, некаторых навучальных устаноў вядуць навучанне па-беларуску. Вось мой знаёмы пайшоў у БГУ, там было дзве групы гісторыкаў. Паступаў ён, не памятаю, 20 якім-то годзе, магчыма, ў 21-м. Адна група была беларускамоўная, другая група была расейскамоўная. Яшчэ можна павучыцца на настаўніка па-беларуску, на лінгвіста, і гэта ўсё. Всё астатняе чыста на расійскай мове. І гэта праводзіць в жыццё чалавек і яго сістэма, якога непасрэдна падтрымлівалі расейцы. Ну, навошта ім сваімі рукамі, здаецца, лезці, што-то рабіць, калі є свой калабарант, які нават называўся доўгі час прэзідэнтам Беларусі. Ну, просто абалдзець, правда? І калі в вышэйшай навучальнай установе хоць некалькі адсоткаў людзей могуць атрымаць адукацыю па-беларуску, то, напрыклад, в ПТВ і каледжах там наогул няма абсалютна ніякага навучання на беларускай мове. Там толькі расійская. І ў выніку, калі ты не гатовы вучыцца па-расейску, ну, ты проста не атрымаеш адукацыю вышэй за школьную. Это зноў жа повод, а ці паважаць тых, хто падтрымаў чалавека, свайго стаўленніка, як я лічу, который вось такое праваджвае. Ну, адкажыце самі сабе. Є яшчэ адзін пунктик, як, напрыклад, законы. 95% всех написанных в Беларуси законов
яны выпускаюцца на расійскай мове. Некаторыя толькі кодексы, законы пераведзеныя на беларускую мову, і то такія, як, напрыклад, кодекс крымінальны, кодекс аб адміністратыўных правапарушэннях, ну, каб нават тыя, хто хоча чытаць па-беларуску, маглі зразумець, што ім будзе за тое і за гэта. Яшчэ я ведаю дакладна, што перакладзены на беларускую мову працоўны кодекс, таму што ў самого была кніга менавіта працоўнага кодекса па-беларуску. І правіла дарожнага руху, ў прынцыпе, таксама па-беларуску знайсці з цяжкасцю было можна. Гэта ўсё. Все астатняе па-расейску. Зноў жа скажуць: ой, а пры чым тут расейцы? Гэта ж вы самі робіце. Ну да, канешне. Чалавек, якога расійская дзяржава спасала, ратавала ад таго, каб ён перастаў кіраваць гэтай краінай. Поэтому это один з пунктиков. Других з пунктиков я тут, мабуть, больш зачитаю, тому что, до речі, там гулянка каких-то расійских протестантов, якія не решились это рабіць в России и выехали сюда на тыдзень и в хостеле. Я не ведаю, як шум от іх чутны ці не чутны. Напишите кто-небудь. Все ж я бачу, что глядят люди. Мне просто цікаво, перашкаджае гэты шум ці не перашкаджае. Господарства. Ну, напишите, я спадзяюсь. Так что працягваем. Далей, пасля 2020 года стали вельмі моцна вцягваць самымі рознымі спосабамі яшчэ мацней в арбіту расійскіх наратываў, расійскіх законаў, расійскай асветы беларусаў. Пооткрывались офісы такого фонда Гарчакова, які фінансуе, выдае багата стыпендый, прытым стыпендыі ў сферы гуманітарных навук навукоўцам, студэнтам, і перацягвае вучыцца і працаваць іх потым в Расію. Крадзе іхняя, потым расійская дзяржава крадзе іхнія вынаходніцтвы, адкрыцці, прысабечвае. Є такі фонд «Русский мир». Гэта наогул офігенная рэч, якая, громко пратэстанты там забаўляюцца. Ну, спадзяюсь, за імя мяне чутно. Гэта структура просто наўпрост прасоўвае наратывы руская света, робіць кучу конкурсаў для школьнікаў, паказвае фільмы пра Пуціна і то, як класна жыць і працаваць в Расіі. На десятигоддзе, гэта значыць в 2024 годзе, на десятигоддзе анексіі Крыма, яны мала што праводзілі кучу мерапрыемстваў, так праводзілі в некаторых школах, даволі, я думаю, багата якіх школах в Беларусі, конкурс сачыненні на гэту тэму. Як добра, што Крым адышоў Расіі. Вярнуўся, як яны кажуць, у родную гавань. Да. Гэту фігню вбіваюць маладому пакаленню беларусаў у галаву. Є яшчэ такі вельмі цікавы фонд Россупрацоўніцтва. Ну, гэта наогул офігенная структура. Дарэчы, фонд «Русский мир», его годовой бюджет 100-130 миллионов баксов. Паводле Павла Церашкевича, такого нашего навукоўца. Гутаркі на гэтую тэму я пазней размешчу в апісанні да гэтага стрыма. Там вельмі цікавыя, яны, праўда, гутаркі такія, што бліжэй да навуковых прэзентацый, там каля 5 альбо 6 гадзін, асобныя выпускі, дзе расказваецца в розных аспектах, як Расія вцягвае беларусаў у сваю арбіту, простых беларусаў, не толькі дзяржаву, ну і дзяржаву ў тым ліку. І вось вернусь я да такой штукі, як Россупрацоўніцтва фонд.
Ён, па-першае, выдае аграменную колькасць стыпендый зноў жа нашай моладзі. Колькасць гэтых стыпендый з 2018 года вырасла ў 18 разоў. Вы ўявіце проста, які імклівы рост, і з чаго раптам. Акрамя гэтага размяшчаюць в кучы мест офісы. Звычайна рост супрацоўніцтва в большасці краін, дзе ён є, а ён прадстаўлены больш чым 100 краінах свету, здаецца, ў 104, є па 2 офісы. В Беларусі іх на дадзены момант 5. Неахоплены застаўся толькі Віцебск, як это не дзіўна, які найбліжэйшы да расійскай межы. Так, хто-то зноў стукаецца ў дзверы. Зараз мы паглядзім, хто. Казаў... Так, переключилась камера, не переключилась камера. Кто что тут от меня хотел? Ну я ж стрим веду, блин, я не могу зараз. Бачу, што секунды ідуць, а я як быццам завіс. Адным словам, вось такая штука наконт таго, як вмешваецца ў нашыя справы Расійская Федэрацыя. Хтосьці скажа, так гэта ж дзяржава, гэта не рускія. Гэта не простыя людзі. Ну, на жаль, для расейцаў то, што я бачыў, реально хоть як-то сопротивляются тому, как бы такое все просовывалось в жыццё, максимум некалькі процентов. Ну ладно, дам фору, хай будзе 5%. Да, і бачу вось чалавека, які тут у Ереване пазнаёміўся, і калі яго укалоў маральна, ён мне паказаў, што ён фінансуе вельмі некепска і уже доўга, пару гадоў ЗСУ, не гледзячы на то, што гэта рызыкоўна. Але колькі такіх людзей? З таго, што я бачыў, большасць, пераважная большасць, нават выехаўшы з Расіі, хаваючыся ад мабілізацыі, роўным чынам аніяк не супраціўляецца таму, што робіць іхняя дзяржава. Зато всюды свае парадкі, свае норавы распаўсюджвае, везуць за сабой свой же расійскі свет. Ну, в прынцыпе, вось асноўнае, што я і хацеў сказаць. Раз я завіс, я, мабыць, не пакажу, хацеў пару відэа паказаць, дзе Картвелл расказвае пра то, як он успрымае то, што робяць расейцы, як он успрымае беларусаў. Ну, мабыць, гэта значыць, зраблю асобным стрымам. Што ж, даражэнькія, дзякуй, што далучылись. Хто не успеў, глядзіце ў запісу, гэта даволі кароткі стрым выходзіць. Дзякуй, што наставілі мне крыху падабаек. Можа, хто не падпісаны, падпісвайцеся. І раз я магу цяпер рабіць гарызантальныя стрымы, то буду прыгажэй паказваць і Ереван. І да пабачэння, даражэнькія. Да новых сустрэч. Дзякуй, што завіталі.